Добрый дзень, паважаныя сябры. Нас чакае чарговы занятак. Далучайцеся, калі ласка, да нашага прамога эфіру. Сёння ўжо сканчаюцца апошнія веснавыя дзенькі, і хутка ў нас распачнецца лета. Таму ўсіх запрашаю да добрага настрою, пазітыву і жадаю вам, каб гэта лета, нягледзячы на ўсялякія абставіны, ўсё ж такі для вас было добрым, вы добра бавілі час, добра адпачылі, зарядзіліся вітамінамі, сонейкам і вярнуліся ў наступны навучальны год такімі вось прыгожымі, моцнымі і разумнымі. Што ж, усім ужо віртуальна, хто да нас далучыўся. Сёння мы, як заўсёды, будзем распачынаць з рубрыкі «Дышы са мною», будзем з вамі дышаць. Потым мы з вамі будзем, як заўжды, распявацца, хутка мовіць, слухаць і разважаць. Што ж, давайте распачнем. Вітаю Весну, вітаю Сашу з Рытай, Ксюшу. Спадзяюся, да нас яшчэ хтосьці далучыцца, нягледзячы на тое, што сёння вось такое таксама сумнае надвор'е. Думаю, што у нас будзе з вамі добры настрой, пазітыў. Што ж, давайте будзем з вамі распачынаць. Паложым ручку на жывоцік і зробім глыбокі ўдох. Рэзкі ўдох, выдох. Добра. У рытме. Добра, малайчынкі. Давайте, калі у вас будзе кружыцца галава, не забывайте масіраваць вісочкі, нажимаць на нашы мізінчыкі, а мы пойдзем далей і будзем дышаць з вамі з паваротамі галавы. Направа, налева, уверх і ўніз. У вас гэта могуць быць накірункі такія ж, як у мяне. Рабіце нібы зеркало маё. Давайте распачнем. Удох праз нос, выдох праз рот. Поехали. Добра. А зараз з вами зробім практыкаванне. Праганяем кошку. Будем адчуваць две кропачкі. Одна у нас на зубках передніх, другая у жывоцікі. Рабіце таксама, як я. Кш, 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 кш. До нас долучыўся Ярык. Ярык, долучайся. Робім практыкаванне. Кш, кш, кш. Кш, кш, кш. Кш, кш, кш. Адчувайце вельмі добра гэтыя две кропкі. Кш, кш, кш. Кш, кш, кш. Добра, малайцы. А зараз з вами зробім тое ж самае. Старайцеся адчуваць гэтыя две кропкі, але выдыхаць будзем на гук Ч. Рабіце як я. Ч, ч, ч. Ч, ч, ч. Ч, ч, ч. Добра. А зараз на гук Ш. Ш, ш, ш. Ш, ш, ш. Не забывайте, што працуе наша дыяфрагма таксама. Ш, ш, ш. Ш, ш, ш. Малайцы. І зараз з вами будем рабіць на гук Ф. Ф, ф, ф. Ф, ф, ф. Ф, ф, ф. Ф, ф, ф.
Молодчинки. А зараз зараз ми з вами зробимо на гук так само Ф, тільки хутко. Так само працює діафрагма. Відчуваєте ці дві кропки. Наш з вами прес. Ф. І ще. Добре. І зараз подишемо хутко, як собачки. Добре. Молодчинки, помассировали наши височки. Понажимали на візинчики. З вами зробимо практикування на сосик. Можете робити це практикування стоячи. Добре. Зараз стоячи так само ви потягнетеся наверх і вдихнете все повітря. І вибросимо. І ще раз. І все вибросимо. І вибросимо. Молодчинки. Що ж, уже добрий кислород поступив до нас, в нашу з вами голову, в наш з вами апарат. Давайте зробимо невеличку артикуляційну розмінку. Покусаємо язичок, глядіть як, робіть як я. Добре. Покусаємо щочку. Угу. Зробимо практикування уборка. Язичком приведемо по передній хвост зубах. Круговими рухами. Угу. Молодці. Практикування. Шторочка. Практикування трубочка. Практикування трубочка, усмішка. Добре, і зараз збросим, все збросим. Повторяйте за мною. Молодці, добре. Що ж, вітаю всіх, хто до нас долучився. Вітаю Дашу і остатніх. А ми переходимо на наш екран, і у нас буде рубрика «Заспівайка». Сёння для нас будзе распевачка. З ёй мы ўжо знаёміліся. Давайте успамінаць, што там было. На адных з першых заняткаў мы з вами ўжо спявалі. Таму у нас хутка свята купалі. Я думаю, што такую распевачку, частку песні вывучыць будзе не лішнім, а нават вельмі полезным, карысным. Давайте с вами вспоминать. Ой, рано на Ивана
Проти Івана ночка мала, ой, рана на Івана. На Івана, проти Івана ночка мала, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана. Ой, рана на Івана, проти Івана ночка мала. Ой, рана на Івана. Поглядите, тут у нас есть распев. Я его обозначила тягнучимися литерами А и на Ивана так само. Рана. Давайте на распевах трошечки потренируемся. Рана, рана. Так. На, только на А. На Ивана. На Ивана, только на Ивана. На Ивана, еще. На Ивана. Добре. И ой, рана, ой, рана, ой, рана на Ивана. Что ж, давайте будем звучать. Многим она уже знакомая, ну, мы повторили. Ой, рана на Ивана, проти Ивана ночка мала, ой, рана на Ивана. А еще споем. Ой, рана на Ивана, проти Ивана ночка мала, ой, рана на Ивана. А еще. Ой, рана на Ивана, проти Ивана ночка мала, ой, рана на Ивана, ой, рана на Ивана. Сами поспробуем. Разом. Ой, рана на Ивана, проти Ивана ночка мала, ой, рана на Ивана. А еще. Ой, рана на Ивана, проти Ивана ночка мала, ой, рана на Ивана. Сами. Разом. Ой, рана на Ивана, проти Ивана ночка
мала, ой, рана наєвана. Самі. Разом. Ой, рана на Івана, проти Івана ночка мала, ой, рана на Івана. Молодці. Спадзяюся, ўсё атрымалася. Мы пераходзім далей. І сёння ўжо вядомую нашу хуткамовачку. Паўтараем: раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Вярнуся да вас. Паступіла пытанне: заўтра апошні занятак. Не, заўтра не апошні занятак. У нас будзе трошкі другое распісанне. Я вам потым яго скажу. Але заняткі у чэрвені, в іюні ўсё ж такі працягнуцца, таму нельга сумаваць. Будзем з вамі яшчэ сустракацца да сярэдзіны лета і будзем разам. Уся падрабязная інфармацыя трошачкі пазней. Давайте з вами звяртацца на наш экран. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Давайте на одной нотке. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. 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 Трошки хутчэй. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Самі. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Самі. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Самі. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Самі. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Самі. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Самі. Разом. Раз прывёз Рыгор Цімоху, мех арэхаў, мех гароху. Малайцы. Малайцы. Што ж, мы з вами зараз добра падрыхтаваліся, добра праспявалі. А зараз
надышоў час рубрыкі слухаем музыку, і сёння гэта будзе не такая нелёгкая музыка, я думаю, для вас незвычайная. Мы праслухаем хор, які спявае народныя песні. Гэта хор называецца імя збіральніка, нацыянальнага збіральніка народных песень, Цітовіч яго фамілія. І вось мы зараз паслухаем гэты самы хор, нацыянальны хор імя Цітовіча, народны хор. Там спяваюць жанчыны і мужчыны, і калі яны спяваюць разам, гэта называецца змешаны хор, такі вялікі. Там вельмі шмат чалавек. Вы зараз у гэтым убедзіцеся, так? Што ж, ну і мы з вами паслухаем песню, і вы знаеце, што в такіх харах не толькі спяваюць, там ёсць яшчэ і аркестровая група, якая падыгрывае на музычных інструментах, так, это все непросто. І яшчэ ёсць танцавальная група, якая падчас, калі спявае хор, яны танцуюць. Давайте паглядзім сваімі вачыма, увогуле, давайте паразважаем на гэтую тэму, можа вы ўбачыце нейкія інструменты цікавыя і мне скажаце іх назву, можа у вас узнікнуць нейкія пытанні. Давайте паслухаем хор імя Цітовіча, гэта наш мінскі хор, беларускі, таму давайте разважаць разам і глядзець на наш экран. Вось паглядзіце, колькі шмат людзей, спевакоў. Усе яны спяваюць, усе яны ў прыгожых аднолькавых касцюмах, так, сцэнічных. Ну вось, давайте знаёміцца, глядзець, а песня будзе таксама пра казака. Мы ўжо ведаем з вамі, хто такі казак. Таму, думаю, ўсё вам будзе знаёма. І тое, што вы ўбачыце ў танцы, у танцораў, гэта таксама такі вобраз казакоў, іх характара і адлюстроўванне вось такога казака, так, беларускага казака. Увага на экран.
там за спеваками знаходзіцца аркестр з народных інструментаў. Там ёсць цымбалы, скрипки, барабан. Зверніце ўвагу, як харысты рухаюцца на сцэне, як яны усміхаюцца, улыбаюцца, і ўсе ў такт песні рухаюцца. Вы бачыце, што тут не толькі маладыя дзяўчынкі, але і людзі сталага ўзросту, беларускія заслужаныя артысты, прафесійныя музыкі і спевакі. І вось давайте паглядзім трошечкі далей. Тут будзе фрагмент танца казакоў. Глядзіце, якая ў іх прыгожая вопратка, як яны танчаць. Глядзіце, які прыгожы танец. Канцэрт у нас праходзіць. Вось глядзіце, хор, мужчынская частка. Видите, як далёка ушла, і можна праглядзець, якія інструменты тут у нас акампаніруюць. Там ёсць і кларнет, і бас-гітара, і баян, і цымбалы. Вось такое вялікае дзейства, так? Хор спявае, аркестр іграе, танцоры танчуць. І вось бачыце, колькі шмат чалавек разам на сцэне ствараюць такое вялікае музычнае дзейства. Канешне, на жывых канцэртах гэта ўсё адчуваецца інакш. Мы з вамі абавязкова сходзім на такі канцэрт і пазнаёмімся з такім паняццем, як нацыянальны акадэмічны хор. Это вось такая вялікая, можна сказаць, махіна музычная, так? І все гэта не проста так прыйшлі спяваць, гэта все прафесійныя музыканты, танцоры, спевакі. Вось такі хор для вас. Спадзяюся, вы ўсё ж такі паразважалі над гэтым. І гэта, канешне, для вас трошкі складана ўспрыняцце такой музыкі, але яна вельмі палезна гэта ўсё ведаць. І вам гэта спадабаецца, і мы не раз яшчэ звернемся да такога паняцця, як вялікі хор. Весна, табе нешта нічога апошнім часам не падабаецца, ты не хочаш разважаць, напэўна? Што ж, а мы пераходзім далей, і нас чакае рубрыка «Спяваем разам». І пішыце, калі ласка, якую песню сёння вы б хацелі выканаць, праспяваць разам. Будзем чакаць вашы варыянты. Не забывайце пра песні, якія мы даўно не спявалі. Давайте сёння распачнем менавіта з польскай песні, закрепім яе, разагрэемся на ёй, а потым пойдзем далей. Ой, Макронецько, роз'є розівка,
Давайте з вами пойдем далей. Ніяк мы не абыходзімся без коніка, але не забывайце пра песні, якія мы даўно не спявалі. Гэта вялікае свята, царкоўка, базар, ой, музыкі, месяц дагарае, стукалка, грукалка, кучарочкі. Яшчэ у нас песні ёсць новая навіна, вітай Марыя, хто да ясляў, і зайграй жа мне дударочку. Можа, з гэтых песень што-небудзь мы сёння новенькае праспяваем? Пішыце, калі ласка. Ну, давайте для Ярыка ўжо заспяваем, так і быць. Што з яго ўзяці? Ой, коні, любы конь, конік стараваты, кажа баба, прадавай, ды хутчэй да хаты. Ты вёў на базар коня прадаваць, але ж конік мой худы, а што з яго ўзяці? Ой, коні, любы конь, конік худаваты, кажа баба, прадавай, ды хутчэй да хаты. Але ж конік мой храмы, а што з яго ўзяці? Ой, коні, любы конь, конік храмаваты, кажа баба, прадавай, ды хутчэй да хаты. Малайчынкі. Што ж, ой, музыкі, так, давайте. Даўно не спявалі, вельмі даўно. Добра, гэта мне падабаецца. Што мы паўторым гэту песню, давайте. А я яго продала, а за тыя грошы музыкі хорошай наняла, наняла. Вы, музыкі хорошие, вы сыграете за гроши коваля, коваля. Вы, музыкі хорошие, вы сыграете за гроши коваля, коваля. Корова, ай-яй-яй, продала, а за тыя грошы музыкі хорошай наняла, наняла. Вы, музыкі хорошие, вы сыграете за гроши коваля, коваля. Вы, музыкі хорошие, вы сыграете за гроши коваля, коваля.
продала, а за тыя грошы музыкі хорошай наняла. Мы музыкі хорошие, вы сыграете за грошей каваля. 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 Весна, ці може што яшчэ заспяваем? Ведьму хочаш спяваць, больше нічога? А хто яшчэ хоча заспяваць? Калі ласка, пішыце, каб мы сёння праспявалі нешта яшчэ, а тое самае адно і тое ж патрабуеце. Забылі ўжо то, што ёсць у нас і другія песні? Калі ласка, пішыце, призываю ўсіх пісаць. Давайте што-небудзь выканаем яшчэ. Ну что ж, никуда мне не деться, давайте спевать ведьму, але призываю вас написать, что мы проспеваем яшчэ з того, что мы не спевали уже давно. На Ивана купала, ведьма зелье копала, треба ведьму споймать и на вогонь ведьму класти. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. По рынах не ходила и коровок не доила, сыры масла не сбирала, утешечку не складала. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Мать ведьма гулять не выходить, дочку не пускае. Ды вечеру варила, черова парила. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Марья домой, неси Марья ключи. Замкнуть ведьме зубы, замкнуть ведьме зубы. Которая коров заклинает, молоко сбирает. Чур, ведьма, чур, чур, ведьма, чур. Что ж, и давайте прогучала
наконец-таки тое, што мы даўно не спявалі. Гэта песня «Стукалка-грукалка». Давайте успоминать, потому что недавно в Zoom мы пытались ее выканаць, и было такое, что забыли мы слово, и тому давайте будем спевать. Пайшоў дзед на базар люльку прадаваць, і як дазналіся мужыкі, ды сталі ругаць. Стукалка, грукалка, барабалка, гукалка, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе. Хацеў люльку прадаць, каб і не курыць, як дазналіся мужыкі, хацелі пабіць. Стукалка, грукалка, барабалка, гукалка, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе. Як пачаў ён уцякаць праз усе гароды, зачапіўся за гарбуз, нарабіў там шкоды. Стукалка, грукалка, барабалка, гукалка, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе, сама іграе, сама б'е, сама песенькі пяе. Стукалка, грукалка, барабалка, гукалка, сама іграє, сама б'є, сама песенькі пяе, сама іграє, сама б'є, сама песенькі пяе, сама іграє, сама б'є, сама песенькі пяе. Что ж, ну и давайте, я так вырашыла, што мы сёння з вами заспяваем яшчэ адну улюбленую песню, але мы яе ўжо даўно не спявалі. Гэта песня «Базар». Давайте яе заспяваем сёння, вывучым. І зноў вывучым, таму што забываецца яна ў нас ужо. Як па восені ў маі быў пакроўскі кірмаш, эх, пакроўскі кірмаш, даражэнькі ты наш. Базар большой разбазарыўся, казак маладой памаравіўся. Базар большой разбазарыўся, казак маладой памаравіўся. Хлопцы дзівак выбіралі, прадавалі, таргавалі, а як грошы получили, ўсё карчомцы палажылі. Базар большой
Што ж, малайцы. І давайце сёння з вамі звернемся да нашай апошняй рубрыкі, якая называецца «Развітайка». І сёння мы з вамі таксама пагуляем у гульню «Угадай інструмент па голасу». І сёння нас чакаюць ударныя інструменты. Так, як і мінулы раз, я буду спыняць наш ролик, і вы будзеце пісаць, якой інструмент вы пачулі. Калі у вас будуць пытанні, вы іх таксама задавайце. Давайце паспрабуем. Пішыце, ці чутна вам. Давайте яшчэ раз паслухаем. Так, прагучаў адказ бубен. Хто яшчэ што думае? Пішыце, калі ласка. Ці хто нам яшчэ адкажа? Так, у нас адказ бубен. Давайте глядзець. Сапраўды, гэта быў бубен. Правільны адказ, завесны. А гэта што? Гэта інструмент сімфанічнага аркестра. Давайте вспоминать. Мы з вами гаварылі пра гэты інструмент. Мы з вами, калі звярталіся да сімфанічнага аркестра, гэта не проста барабан. Давайте вспоминать. На літару L ён называўся. Залатым корпусе. Што гэта такі за інструмент? Пішыце, калі ласка. А можа вам пачулася нешта яшчэ? Хто нам адкажа, калі ласка? Ці не чутна было? Давайте яшчэ паслухаем. Што гэта за інструмент? Хто нам адкажа? Ярык так актыўна пісаў каментарыю пад увесь час нашага занятку, а калі испытываю, нічога, цішыня. На літару L. Лі. Вспоминаем. Ну, давайте будем глядзець і вспоминать адразу. Гэта літавры. Мы з вами гаварылі ўжо пра гэты інструмент і глядзелі на такой інструмент. Успамінайце. Што далей? А гэта ў нас што? Што гэта было за гучанне?
Давайте еще раз прослухаем. Знайомый инструмент. Колокольчик. Але як гэты колокольчик называецца? Давайте паглядзім. Я думаю, вы адразу яго пазнаеце. Треугольник. Так, вось такі медны інструмент з палачкай. Так, і трымаць яго, як вы ведаеце, за корпус нельга, таму што не будзе гучанне прыгожым, будзе пустым. Давайте паслухаем яшчэ. А гэта што такое? Што гэта было такое прыгожае? Што гэта такое? Мы з вамі гаварылі пра гэты інструмент, і нават я прынасіла, але ён быў драўляны, гэты інструмент. А тут менавіта гучанне больш у яго металічнае. Што за інструмент такі? Давайте яшчэ паслухаем. Вельмі падобны да піяніна, але у вас у многіх у дзіцячым садку былі такія міні-інструментікі з разнакаляровымі, на іх гралі палачкамі, і разнакаляровыя былі ў іх нібы клавішы такія. Не, гэта ударны інструмент. Ад удара гук. Давайте паглядзім правільны адказ. Канешне, гэта не саксафон. Гэта ксілафон. Я думаю, так, ён вельмі быў падобны на гук і калімбы. Мы пра калімбу з вамі гаварылі. Добра, што Весна ўспомніла. Это ксілафон. Гэта больш такі прафесійны ксілафон. А я думаю, многія з вас ведаюць такі невялічкі ксілафон, і дзецкі, і дзіцячыя. І я вам на занятак прыносіла драўляны ксілафон, таксама гралі на ім палачкамі, так? Ну і давайте апошняе пытанне на сёння. Давайте яшчэ. На што гэта падобнае гучанне? Што гэта такое за хлопанне? Хто нам адкажа? Што гэта за ударны інструмент? Давайте вспоминать ударны ад удараў іх гук, так? Усё, што мы з вамі гаварылі, і трохвугольнік, і літавры, і ксілафон, і бубен, усё гучанне атрымліваецца ад удару. Весна напісала талеркі, тарэлкі. Правільна, гэта былі тарэлкі. Яны прымяняюцца ў аркестрах таксама і могуць один раз за всю великую симфонию альбо большое произведение, вы ведаете, великие произведения, симфонии, всякие для оркестров, так, и там можно на ударных инструментах один человек один раз заиграть на талерках, але ён будзе, можа, і на трохвугольничку играть. Мы з вами говорили про оркестры. Што ж, буду звяртацца да вас і з вами развітвацца, таму што час у нас сканчаецца. Давайте. Што ж, дарагія сябры, зараз трошки больш свету. Што, я вас запрашаю зараз у дадатак Zoom. Інфармацыйна мы з вами там паразмаўляем яшчэ. Заўтра у нас будзе такі ўсё ж такі фінал года. Мы з вами абавязкова сустрэнемся ў нашых сетках. І ў Zoom я прапаную правесці таксама святочнае чаяванне. Мы з вами збяромся
утульнай атмасферы і паразмаўляем, паразважаем. Таму не забывайце, што заўтра у нас таксама занятак, і ў Instagram, і ў Zoom я вас запрашаю. А сёння літаральна праз некалькі хвілін мы з вамі сустрэнемся ў Zoom. Не забывайце пра заняткі, не забывайце, што яны будуць працягвацца, у якой форме і як мы з вамі гэта яшчэ абсудзім. Сачыце за навінамі, сачыце за рэкламкай на канале Арацэечка, чытайце Viber, і ўсё у вас будзе добра. І добра праводзьце надыходзячае лета, кушайце вітаміны і будьце добрымі хлопчыкамі і дзяўчынкамі. Развітваюся з вами. Пока.